Прывітанне, я Максим Жбанкоў, і гэта мой новы праект «100 год Белкіно». Пілім гісторыю на эпізоды, каб атрымаць серыял нашага агульнага лёсу. У мінулым выпуску была размова пра першыя крокі беларускага кіно, прастытуцыя, псіхадзел і Кастусь Каліновскі. Сёння разбіраем чарговае дзесяцігоддзе і трапляем у турбулентныя 30-е. А тут шмат цікавага. Самотны дыктатар, палескія Робінзоны і Таранціна супраць белапалякаў. Кіна няма. На пачатку пазначым час ды эпоху. Наш новы прыпынак год 33 і навакол хапае падзеяў да прыгодаў. У США здымаюць стужку пра супермалбу эпахальнага Кінг-Конга. Adventure to make you wonder if it's true, while your eyes convince you that it is. Нацысцкая Нямецчына стварае канцэнтрацыйныя лагеры для ішадумцаў ды іншых варожых элементаў. Нарадзіліся фантаст Барыс Стругацкі і рэжысэр Роман Поланскі. Савецкі Саюз рыхтуе чарговы 5гадовы план, а пакуль вынішчае беларускую інтэлігенцыю. У продаж трапляе гульня «Манаполія», поспехі чырвонай калектывізацыі ўражваюць. Ва ўкраіне голад, на Палесе таксама. Амерыка адмяняе сухі закон. Пасля 16 гадоў забароны зноў можна легальна спажываць алкаголь. А славуты танцор Фрэд Астер здымаецца ў сваім дэбютным фільме «Ледзі танчыць так», у кіно прыйшоў гук і зрабіўся моцным рэсурсам экраннай драматургіі. Што адбываецца ў беларускім кіно 30-х? Яно неадваротна ператвараецца ў частку агульнай савецкай кінаіндустрыі, што адсюль вынікае, лёгка здагадацца. Нуль самастойнасці. Нацыянальныя кінастудыі працуюць як лакальныя філіялы і рэсурсная база маскоўскага цэнтра. Ідэалагічны кантроль. Сумнеўныя стужкі забараняюцца альбо жорстка скарачаюцца. І натуральная дзяржпрыемка. Лёс стужкі вырашаюць палітычныя ўлады. Шукаеш свабоды, кінь дурное, ты альбо лаяльны, альбо адсутны. Карацей, карцінка выглядае наступным чынам. Узорны кіношнік не творца, а дзяржслужачы. Узорны фільм – транслятар правільных думак. Узорны глядач – паслухмяны спажывец сігналу рэжыму, куды падзеліся колішнія грамадскія меркаванні экранных прэм'ер. Кіно робіцца фабрыкай кіраванага параду, а вольны аўтар – дзіўнай памылкай. Аднак нам з гэтага канвеера савецкай кінавай творчасці часам сыходзяць стужкі нязвыклыя ды нефарматныя. Вось і Белдзяржкіно ў 33-м вырабіла дзіўны прадукт – экранную фантасмагорыю «Паручнік Кіжэ». Фільм атрымаўся выразным ды займальным і меў бясспрэчную мастацкую вартасць, няма чаму здзіўляцца. Да працы долучыліся найлепшыя людзі савецкай краіны. Сцэнар напісаў выбітны літаратар Юрый Тынянаў. Музыку дадаў славуты Сергей Прокоф'еў. Вядучую ролю імператара Павла зграў зорным гатаўскі актор Михаил Яншин. У гэтых руках прасцюткі гістарычны анекдот набраў нечаканую моц. Чырвоны кіношнік Александр Файнцымер да таго зняў 2 пасрэдныя стужкі пра класавую барацьбу. А тут раптам абраў стылістыку лялечнага тэатру. Штучны свет аднаасабовай улады ператварае жывых людзей у стос паслухмяных марыянетак. Краіна рыпіць, як механічны гадзіннік. І самы абсурдны загад аспрэчыць немагчыма. А над усім гэтым шаленствам зяе шпіль Петрапаўлаўскай вежы, ды сыходзіць на горад піцерская імжа. Арестант Кіжэ! Гук стварае магчымасць разгорнутых маналогаў і дадае дынамікі, дарэчы, менавіта ў «Паручніку». Гучыць маркотная музычная тэма, якую Рокмен Стынг выкарыстаў у сваім трэку «Russians», дзе марна спадзявалася, што расейцы таксама любяць дзетак.
Сёння ў паручніку Кіжэ лёгка адшукаць летняе антысталінскае дысідэнцтва і артыстычны супраціў, але я б не спяшаўся з высновамі. Хутчэй за ўсё праз аўтараў, як заўсёды, выказаўся час. Хацелі сатырычную камедыю, а ў выніку глядзім кіно пра адзіноту дыктатара і фатальную адсутнасць героя. Прысутны адсутны паручнік Кіжэ нібыта зроблены паводле нашага мысляра Валентина Акудовіча. Кіжэ няма. І гэта вычарпальны дыягназ эпохи массовых энтузиазмов. Арестант секретной фигуры не имеет. Кругом! Кіна няма. Новыя часы патрабавалі новага чалавека. На пачатку 30-х прыходзіць першая паслярэвалюцыйная генерацыя і паўстае праблема яе выхавання. Спарахнелая дзіцячая класіка ўжо не пра нас. Сустракайце палескіх Робінзонаў. Літаратурны авантурыст Янка Маур, вядомы сваімі аповесцямі пра замежжа, дзе ніколі не быў, напісаў аднайменную кніжку яшчэ ў 29. А праз 5 гадоў дачакаўся экранізацыі. Часы былі памежныя, пераходныя, таму стужка атрымалася нямой. Але гэта не перашкодзіла яе поспеху. Тады рэжысэраў дэбютантаў Йосіпа Бахара і Леаніда Маўчанова даў сабе рады з няпростым матэрыялам. Так пачалося дзіцячае бел-кіно. Новыя адчынныя Робінзоны ў налепшых класічных традыцыях супрацьстаялі неспрыяльным абставінам і капрызам надвор'я. Спрабавалі паразумецца з пчоламі і медведзем. І нават шукалі на самотнай выспе хонкі врагоў ды шкоднікаў. Чашовы палесце, пэўна, ніколі раней не выглядалі на экране так паэтычна, а прысутнасць двух хлапчукоў у гэтых лясах не робіць іх пераможцамі. Учынна наадварот, з натуральным асяроддзем даводзіцца дамаўляцца. Шыкоўны эпізод, дзе малы Віктар сніць, як ён паменшыўся ў памерах і вымушаны ратавацца ад вожыка. Скажаце, шыза? Насамрэч, модны тренд. Пра здрабненне малых шмат пісалі ў колішніх дзіцячых кніжках. Згадайма хоць бы прыгоды Карыка і Валі альбо ў краіне дрымучых траў. А тут яно атрымала ледзь не першае экраннае ўвасабленне. Трэба адзначыць, што нічога такога Янка Маур не пісаў. Яго лоўка пераклалі з падлеткавай на дзіцячую. Зухаватыя кніжныя хлапцы з рэвальверамі ператварыліся ў мілых дзетак. Паляванне ў пошуках ежы засталося па-за кадрам. Драпежны мядзведзь апынуўся хатняй жывёлай. Замест змрошных бандзюкоў з'явіўся свойскі ляснічы. Змаганні і барацьбу прыпралі зусім ад узорнай Робінзанады з яе адчайнай прагай жыць і выжыць засталася казка пра прыгажосць горнай старонкі. Вось так далей ўсё і пакацілася дзеткі ў клетцы карамельнай патрыёты цукерачнага бульбалэнду. Аўтараў, аднак, гэта не выратавала. Бахар быў рэпрэсаваны ў 37-м, Маўчанаў таксама знік, кіно яны болей не здымалі. Што далей? Подых навальніцы. Кіна няма. 30-е – гэта першыя пяцігодкі і палітычны тэрор, сацыялістычны рэалізм канчаткова выціскае мастацкі авангардызм, кіно ператвараецца ў сталінскую фабрыку мрояў. А яшчэ востра адчуваецца непазбежнасць вайны. І дзяржаве трэба несупынна пракачваць баявы дух. Каляваеннае кіно набывае выразны інструментальны характар. Гэта ўжо не мастацтва, гэта праграмаванне свядомасці. І шараванне маніпулятараў, дарэчы, пра іх. Акурат у 30-х абудоўваецца структура творчай номенклатуры. Фармуецца культурніцкі генералітэт. У лік самых дабранадзейных трапіў і наш знаёмы Владимир Корж-Саблін, той самы аўтар у агні народжанай. З 35-го заслужаны дзеяч мастацтва ў Беларусі. Былы фармаліст зляпаў у 39-м вогненныя гады, а гідку пра тое, як камуністы 20 гадоў таму белапалякаў перамагалі. Кіно атрымалася жахлівае і смешнае, і нават не потому, што белапалякаў прыдумалі чырвоныя прапагандысты. Бандераці засмучвае не хлусня, а яе фатальная бяздарнасць.
Калі партыец, дык разумнік і стратэг. Калі моладзь, дык плымяная натхнёна іграе на трубе. Калі паляк, дык кат і п'янтос. Калі вораг, дык очкі бегаюць і кіпарык сумнеўны. Калі пацыфіст, дык у фінале як стрэльне. А калі зусім трындзец, невядома адкуль. Вылеце смуглявы баец са скрыняй патронаў, каб пачуць у адказ шчыры беларускі рахмат. Текай! Текай! Беларуску, зрэшты, размаўляюць две асобы ніжэйшага рангу – мясцовы кулак і мясцовы жабрак. Ты ж ты человек, ты сволочь, тебе веры нема. Ты народ панам продаешь, попихач ты панский. Але ж мой асабісты фаварыт – каталіцкі святар, які са скажоным тварам смаліць па камсамольцах з кулямёт. За гэткі трэш Таранціна прадаў бы душу д'яблу. Кіна. Няма. Самае страшнае, аднак, сляпая ахвярнасць большасці герояў. Батальёны ідуць паміраць, бо дзядуля Ленін казаў бараніць Расію, а для недарэкаў жахлівы надпіс праз увесь экран «Уничтожать врага, уничтожать беспощадно». Няма беларускай тэмы. Ёсць савецкі сюжэт. Рух апантаных. Такім чынам паўстае матрыца сталінскага белкіно. Баязлівага, канфармісцкага і другаснага фармальныя пошукі саступаюць ідэалагічнай чысціні. А замест Еўропы маем трывожнае шчасце ўскраінай чырвонай імперыі. Мама, мы все тут памежнікі, ко мне, Мухтар! Што далей? 40-е агнявыя. Што было, калі не было амаль нічога? Шукаем белкіно ў сеціве, глядзім, разважаем, спрачаемся, лайкаем і падпісваемся, каб не прапусціць чарговы сеанс. Пакуль.